Вітаю, даражэнькі, з вами, як заўсёды, Ян Калка, і у нас агляд на новае піва ад Алівары. Две навінкі ў мяне на стале. Прыгожыя этыкеткі зробленыя ў гэтага піва. Першае гэта ў нас Райдель ад самой Алівары, а другое гэта калабарацыя IPA Robin Hood Brewery і сама Алівара. Як я ўжо сказаў, нестандартны дызайн, лаканічны Райдель і ў такім стылю амерыканскага попу 70-х, 60-х. IPA сімкоя з цытрай. Коркі Twist Off, але што мне не падабаецца, гэта аб'ём 0,44 літры. Гэта не так добра. 0,44 каштуе гэта каля $1.10, 3 рублі 30. Пачнем з Райделю. Алкаголя тут 5,8, горычы 25 IBU, шчыльнасць 12,8. Піва светлае, нефільтраванае, асвятлёнае, пастарызаванае. Вада, солад, светлы солад, не поджараны, не падсмажаны. Не ведаю, чаму яны гэта указваюць. Пшанічны светлы солад, солад жжоны, дрожжы, хмель, грануліраваны. Разліта 13.03.26, тэрмін прыдатнасці 9 месяцаў. Корак Twist Off. Нальем, мабыць, у гэты бокал. Нагадаю, гэта заяўлены Райдель. Не ведаю, дзе тут рыд. Эль бачна, але рыда аніяк не бачна. Пена ўстойлівая даволі. Непразрыстая, туманная, цёмна-бурштынавая. Карбанізацыя такая высокая. Выглядае прыемна, але як эль, а не як Райдель. У носе амерыканскі нейкі хмель, свежы цытрусавы солад, трохі, можа, нейкая манга. Прыемна пахне. Не хапае карамельнасці, якую ты чакаеш з Райделю. З любога чырвонага элю я чакаю, менавіта я чакаю, не ведаю як хто, карамель. І крыху другі колер. Спрабуем. На смак гэта добра. Я б сказаў, бо гэта вельмі добра, калі б не чытаць Райдель. Паўнацелы. На паслясмаку 25 IBU заяўлены яны тут і ёсць. Крыху, можа, падкіслівае на паслясмаку, крышачку, але не занадта. Зроблена 13.03, крыху менш за месяц таму назад. Можа, потым гэта кіслотнасць выйдзе бокам, але пакуль нічога дрэннага. Саладова. Добры баланс і соладу, і хмелю. Прыемны паслясмак. Спірту не адчуваецца ні ў носе, ні ў смаку. А тут у нас 5,8. Добра. Мне падабаецца гэтае піва. Адзінае, што гэта не Райдель. Хоць забіце, ні ў смаку, ні у носе няма карамельнасці. Гэта адно з першага, што хочацца ад Райделю. Гэта карамельнасці, кароўкі нейкай. І розніцы нету. Гэта бельгійскі, французскі стыль, ці гэта брытанскі, ірландскі, чырвоны эль. Ён павінен быць, а тут я не адчуваю. Гэта асноўная прэтэнзія. А так добра. Мне падабаецца, магу яго раіць. І так, далей. Далей у нас IPA ў калабарацыі з Robin Hood'ам. Таксама навінка Алівары. Так, гэта у нас Аліварія сімка цытра IPA, Robin Hood, плюс Аліварія, 6 алкаголю, шчыльнасць 14, горыч 45.
Ужо сказаў пра дызайн, мне ён вельмі падабаецца. На полцы ў краме выдзяляецца вельмі добра. У составе вода, солод светлы, дрожжы, хмель грануляваны. І ўсё, алкаголю 6, 14, гэта я ўсё сказаў, разліта па бутэлькам 12.03.26. Таксама корак Twist Off, але я не разумею, чаму б яго не зрабіць брандаваным. Калі вы ўжо паверніце, на рускай мове напісалі, ну зробце вы свой лагатып. Гэта ж, здаецца, не так дорага. Тут у нас ужо светлы, бурштынавы, янтарны колер. Буйная газацыя, вельмі. Карбанізацыя, глядзіце, якая, не ведаю, ці перадае вам камера. Пенная шапка белая, мелкая, устойлівая, прыгожая, трохі затуманеная. Носе. Нос, я бы сказаў, нават слабейшы за Рэдэль. Спірту не адчуваецца, крыху соладу, зямлістасці такой. Апельсин, цитрус, але такі грейпфрут болей. Ну і все. Пены, глядзіце, якая устойлівая. Выглядае вельмі прыгожа. На смак? На смак. Больш саладовая. І чамусьці адчуваецца меней гарачыніны. І на гладку, і на паслясмаку. У Рэдэлі 25 горыча, і яна адчуваецца на 25. А тут заяўлена 45, адчуваецца, як быццам гэта 30. Можа з-за таго, што ёсць такі саладовы, менш выбражаны, больш плотны напой, больш плотнае піва. Яно адчуваецца больш плотным, крыху збівае горыч. Але гэта таксама прыемнае піва. Мне таксама яно падабаецца. Гэтыя две навінкі я магу раіць. Аліварэ зварыла тое, што я буду набываць. Раю гэта паспрабаваць кожнаму. Гэта добрая мас-маркетаўскі элі. Гэта добрая мас-маркетаўская і па за 3 рублі. Ну, толькі што мы можам супрацьпаставіць. Гэта новая эліцкая іпу, ну і, канешне, крыніцу. Крыніца варкі. Могуць быць і лепей, могуць быць пахужэй. Але на сённяшні дзень я вельмі рады, што ў Беларусі 3 самых буйных заводы, гэта аліварная, крыніца і ліцкая, варуць добрую іпу, якую можна набыць у кожнай краме. Не трэба вам нейкія магазины спецыялізаваныя. Вы можете купіць неблагую іпу ад 3 заводаў. Круто, клас. Лайк алівары. Ну а Рэдэлю папрацаваць можа крыху з колерам, крыху можа карамельнага якога соладу ужыць. І гэта будзе суперскі эль, які таксама я буду набываць і раіць. Гэта добры, праўда, гэта першыя варкі, не ведаю, як будуць далей, але мне гэта падабаецца. Таму раю, вельмі рад за алівары, за беларусаў, якія могуць за 3 рублі купіць вось такое піва. Гэта піва не горшае за крафтавыя піваварні, можа дзесьці і лепшае, але таннейшае. І яшчэ раз нагадаю, што яго можна купіць і ў услоўным Мазыры, і ў Менску, і ў Браславе, дзе там іпу, акрамя горкаўскай, там яшчэ чагосьці няма. Таму клас. Нема адчування вау, але гэта вельмі добра за гэтыя грошы. Вось такі агляд. З вами быў Янка Алка. Стаўце вясёлыя падабайкі
І невясёлыя чырвоныя дызлайкі. З вами быў Янка Алка. Да новых аглядаў. ББ.